Може так треба зробити? Так, давайте спочатку ми тут зробимо все, що від нас потребується гэта на YouTube. Добре, усім привітанішки, шановні, хіба що повинно було пайсці, правда? Один я зараз запущу з каналу свого, так. Гук. Каналу свого, так. Супер, гук ёсць. Тому трансляція йде, гук ёсць. На твічі, пробачте, привітанішки, шановні, зараз я тільки розберуся. Все наладив, але ні холери не пайшло, чомусь яно. Плашку на я твічі показую, розумієте? Так. І що не так? О, Ревен, привітання. Ревен, не могу зрозуміти, де гук, де що на твічі. Бо я сам собі не чую і не розумію, ці нешта на твічі увогуле транслюється, ці не. Бачу, що типу трансляція була запущена, а картинки ніяко не бачу. Ці все йде як належить. Так, это не то. Так, гэта мы зараз выправим назву, хотя б можно. Так, теги есть. Полторы. Так. Добре, на крайний выпадок только тайтл добавил пока что. О, пробачьте, перший раз в житті. Вести на Twitch довольно тяжковато оказалось. Не все так просто. Додатково. Так, тут что у нас? О, мать моя женщина. Так. Ці ёсць нейкі ключ, які додатково треба яшчэ ўставіць куды-небудзь. Нет, тут няма нічога у гэтых наладах. З аднаго боку ён мне піша не ў сеці, а пры гэтым статыстыка нейкая ідзе. Куды ідзе, што ідзе, я не разумею. Што за халера такая? Змяніць. Ні халера тут не зменіш. Так, открываем непосредственно свой канал. Пошло, мать моя женщина, ёсть. Ось засранство, ось Twitch. Все бачно. Так. Вітанішки знову. Бачу, що пішло і там. Добре. Адзінае мне толькі, ведаеце, што не зразумела? Гэта як зрабіць, каб я бачыў усё. Бачу, што дзеецца і на Твічы. О, вітанішки, Анюта, вітанішки табе. І ось так. Хіба што трэба зрабіць, не?
Анюта тут, уже 5 хвілін як пайшло. Ну, ведаеш што, гэта... Я толькі зараз зразумеў, што Raven адбылося на твічы, то бок у мяне быў адкрыты мой экран. Калі я пачаў стрыміць, адкрылася плашка, і пакуль яно там рабіла адліку 20 секунд, яна трымала гэтую плашку, але калі дайшло до нуля і павінна пайсці была карцінка, карцінка не з'явілася, плашка так і засталася вісець. А гэтая халера, калі што, я на даволі вядомы баг на твічы, наколькі я памятаю, то бок, каб злавіць трансляцыю, трэба было б перезагрузіць. Разумееш, гэтую старонку. Вось, і таму не атрымалася ў мяне. Чакайце, дзе наша вежа? Наша вежа там на вуліцы, мне падаецца, так? Так, давайте прыгадаю нам вам усім, што мы тут будзем рабіць, бо я зараз, калі рыхтаваўся да стрыму, сам уже сабе ўсё прыгадаў. Мы, калі што, шлі з новай лакацыі, адносна новай зоны заражэння сюды. Мы зараз знаходзімся у разбітая жалезная дарога, чыгунка, мне падаецца. Так, разбітая чыгунка. І я б хацеў ісці да іншай лакацыі. Я хацеў ісці ў Мілтан, мястэчка ў Мілтан, потым да ціхай рэчкі. Чаму мы так вырашылі? Таму што ў нас ёсць в задачах 3 цэлі, але ведаеце, пакуль гатаваўся, што я выявіў? Што я такі ёлуб, пакуль адкрываў увесь свет наш, вось гэтай гульні. Ёсць такая лакацыя, усе ведаюць, закінута аэрадром. Яна знаходзіцца вось тут. Мы, калі што, зараз вось на гэтай лакацыі. Яна знаходзіцца там, адкуль мы прыйшлі. І менавіта на той лакацыі я, такі неразумны чалавек, я пакінуў вежу неадрамантаваную. 6-ю. 5 у мяне зроблена, 6-я не зроблена. Зараз чакайце, дзе гэта ў нас было? Вось, бачыце, вось гэтая вежа. Мова ідзе пра гэтыя вежы. Вось яна тут ёсць, на гэтым свеце. 4. Чаму 4? Чорная скала, самотная дрыгва, мястэчка ў гарах залішана. Ага, у аэрадроме зроблена. 6-я, якая засталася, то бок яна тут. Атрадка, аэрадром, Мілтан, дрыгва, чорная скала. Так, дзе наша Вікі? Вікі. Вікі. Сюды. Так, яны знаходзяцца ў аэрадроме. Дрыгва, Мілтан, атрадка, зона. Вось яна. Нам трэба ісці ў зону. Нам трэба ісці, ведаеце, куды? Шосе, мыс самоты, вось. Хмурая затока. Так? Я правильно кажу ці не? Китобойная станция, так. Где у нас китобойная станция? Вось тут. Ой, як далёка, гэта нам праз дрыгву, праз шчыліну, праз шашу. І вось сюды. Карацей, саб'ем ногі ў крыве. Добра, няма чаго тут рабіць, то бок нам ісці на іншы канец мапы, і потым мы ўжо будзем рабіць гэтую задачу, бо я баюся таго, калі ў нас няма 6 гэтых 6, дарэчы, скора, гэта добра. 6 вышак мы не зможам зрабіць адпаведна ўсе гэтыя задачы. Кішкі ёсць. Так, паліва нам не трэба, скура ваўчыная не трэба.
Нам бы оленю скур, до речі. Давай, нам вось гэта трэба адрамантаваць. Колькі? 100? Чаму і на 100? Может, я перед выходом ее адрамантаваў, вот что. Так, до речі, патронов нема? Патроны. Яны ж тут павінны быць, так? Нічога такого нема. Каву попіць ці ісці уначы ці пераначаваць. Яка у нас? О, у нас уже цёмна дастаткова. Давайте класціся спаць в такім выпадку. У нас наперадзе велічэзны шлях. Так. Яшчэ гадзінку не паспеем, прыйдзецца чакаць раніцы. Кепска будзе, дарэчы, калі нас тут закрыюць. Нейкія гэтыя, слухайце. Так, 3 гадзіны. Прыйдзецца чакаць. Маю на ўвазе не навальніцу нейкую, мяцеліцу хаця б і гэтак далей. Будзе даволі кепска. Так, і вось яна раніца, выдатна. Галодна зараз паясі, не перажывай. Так, все тут пусто. Тут, конечно, все пусто. Что тут? Кольки ежи. Газировку все забрать треба. Там мяско есть, на того мяска хопить. Так, яшчэ треба поглядеть будзе вось гэтыя штуки наши, скрыні. Тут пусто. Магчыма, недзе набоі ляжаць. Тут пусто. Ага, зараз. Раз тут нема чаго рабіць, пайшлі на вуліцу. Як, Рэйвен, твои справы, распавядзі, калі ласка. Якія планы на гэты тыдзень у цябе? Усё як заўсёды. Зараз сабе страўнік наб'ем. То, што засталося, скінем. Туман. Добра. Музыку подвезли. Приятненько. Паскудовые, блохастые. Трошечку мерзнем, покуль солнца нема у нас, слухайте. Нават не хапае. Надо зайсці яшчэ. Не, гэта далёка ад галінавання, калі туды ісці ўжо праз возера загадкавае. Там у нас засталася шуба, футра мядзвежае другое.
Ага, ён за зайцамі бегае, добра. Няхай бегае. Вось, каб падабраць гэтае другое футра, каб нам не было так холодна. То бачыце, раніца, і тут патрошачку тэмпература ўніз паўзе. Looks like a new day is dawning. Дарэчы, нам да дасягнення засталося пражыць толькі 25 дзён, то бок ужо засталося 24, атрымліваецца. Дзіўная такая кіслотная раніца. Так, где тут сыход унес, я уже забылся. Сюда не хочу, высоко. Вот так. Як водоспад шумить. Гучно, правда? На жаль, гэтыя каменьчыкі не перападаюць, калі на іх глядзіш. Яны так і застаюцца. То можна глядзець на гэтыя камяні некалькі разоў на адны і тыя ж. Так, дайшлі. Тут нам увесь час па гэтай чыгунцы, па рэйках. Адзінае толькі трэба быць пільным, каб мядзведзя не сустрэць зненацку. А то, конечно, не заб'е, але прасрацца дасць. Пошли, что стоишь? Слухайте, а троху змянілі такое адчуванне, нібы, правда? Мне падаецца, сонейка была ў гульне да іншым. Не такім ужо жоўтым. Тут на всяк выпадак нагадаю, што ажно два медведя на гэтай лакацыі. Там волк ідзе, ён нам не страшны. Адзін медведь ходзіць тут. Яго пячора там бывае. Вось тут ён
шпацыр сабе устраивае, а другі ён на канцы мапы, на іншым па гэтай вось чыгунцы. Прайсці ён будзе там злева. Можа быць, злева, як лось, дарэчы. О, ВРВ, вітаначкі! Мы знайшлі ключ, які ключ аб чым ты? Усё, гэта ж на мінулым стрымы это ўсё выйшла, што мы ключ не знойдзем, пакуль не заробім актывацыю адной задачы. Вось заради гэтага мы зараз ідзем у лакацыю, дзе засталася ў нас 6-я вежа. Зараз мы гэтую 6-ю вежу адрамантуем. Знойдзем як. Калі будзе час, то будзем рабіць адну з 3 задачаў і ўжо потым павернемся ў гэтую лакацыю, зону заражэння, і там будзем шукаць гэты ключ брыгадзіра. То бок трэба актываваць задачу, звязаную з вышкамі. А гэтага мы пакуль не зрабілі. Працей, усё складана. Патроху круцімся. Давай пакажу табе, каб ты разумеў. Вось, мы зараз тут знаходзімся, у драйве, а нам трэба сюды аднавіць 6-ю вежу. Так, усё складана. Так што нас чакае подорож. Дарэчы, мы ж зараз, калі ідзем гэтым шляхом, мы будзем у загадкавым возеры і возьмем сабе другую шубу мядзвежую. Нам будзе цяплей зараз. Будзе менш магчымасці бегчы. Бачыце, у нас зараз палова, будзе ўвогуле там траціна прыблізна. Нам гэтае футра не будзе даваць нармалёва бегчы. Але затое будзе цёпла. І нам уже не будзе так страшна па раніцах ці ўначы хадзіць, ці ўвогуле ў навальніцу шляцца па вуліцы. Як твае справы, распавядзі, ВРВ? Ты нейкі там посцік запосціў? Мяне нават узгадаў. Я такі, што? Мяне нехта узгадаў у сваім пасце? Падурэлі? Гэты свет з глузду з'ехаў, падумаў я. Але дзякуй табе вялікі. Не, было вельмі прыемна. Гэта мы. Што такое, ніхто не напаў? Звычайна на дрыгве гэтай нехта да наскочыць. Я вот вось нават калі ішоў у той бок, туды, перад тым, як стрыміць увогуле гэтую гульную, то на мяне напала 2 ваўкі. А што гэта такое? Скуль тут гэтыя дровы ляжаць? Гэта ж немагчыма, я ўсё тут залутаў. Дрыгву я залутаў. Ну, магчыма, у гэтай гульні я ведаю, што ёсць такое, што праходзіць абнаўленне гульні і часам змяняецца. Блядь. Жартуеш ты, што? На всяк выпадак прыгадаю, тут ёсць медведь. Ён акурат тут можа і гуляць. Не, ён не пахціць. Не чуеш, каб ён пахціў. Гэта хіба што вагон рыпеў. Так, дзе ж ты, дзеўчына, змерзла, але зараз ужо паўзе ўверх, бо гэта мы схаваліся ад ветру. Тут пуста, тут што? Антысептик, это нам трэба. Давайте кавы зробім сабе. Не. Раз, два. Так, галінкі ёсць, хопіць. Што за фільм Аўстра? Як табе РДР 2?
Come on, little fire. Бляха, зноў вось панядзелак, я ўжо ні халеры не памятаю. Але я глядзеў 100%. Чакай, зараз каву сабе зраблю. Ой. А, пачакай, гэта што ў гэтай серыі электрычнае гэтае крэсла зрабіў. Яно ж там проста жудаснае. Пасмажыла гэтага чалавека. Ну, злачынцу, але ўсё ж такі чалавека. Шчупак, канешне, быў памерам такім легендарным, прабачце. Не, калі б у жыцці Артурка злавіў яго, можна так вызначыць прыблізна, што ён памерам там быў, ну на граммаў 700 максімум. Таму што Артурка, вось, калі мы берем 19 стагоддзе, сярэдні рост чалавека быў 165. Прыблізна Артурка столькі і ёсць. Ну, максімум 170. І там шчупак такі на локаць дохлы. Таму, ну, нават паўкіло, не, 700 занадта. Паўкіло павінен быць. А ты такі яго зачапіў, карацей выцягнуў. Я гляжу на тэкст, там напісана 4 кілаграмы, 110 грамаў. І што? Гуманізм, ой, не кажы, з гуманізмом там. Не, то в гэтым плане гульня, канешне, нават. Ну, як то там казаў? Шлях да гуманізму не заўсёды ішоў прамою дарогою, прамым шляхом. Вось, там, конечно, было далёка да гуманізму. Вось, як выпадак лепш дастаць. Я ўжо забыўся, дзе я пакінуў, дарэчы, рэвальвер. Там у мяне было рэвальвер і 80 набояў. Уяўляеце сабе? 80 набояў. Тут можна усю гульню перастраляць проста. Вось там бывае, вось тут ходзіць, бывае лось. Разам з мядзведзем яны там ашываюцца. Гэты рачны, што такі, дык я на нём не вырас. Што ты мне расказваеш пра шчупакоў? Я шчупакоў лавіў сам. Маскінонг на 12-17 кілаграмаў. Я ведаю, што ёсць у амазонцы шчупак. Ну, гэта не шчупак, гэта іншая рыба. Але яна там падобная на алігатараў. Яе нават зубы тырчаць у бакі. Нават калі зяпа закрытая. Всё, дрыгву прайшлі. Вось там, канешне, пачвара бывае. Ух. О, глядзіце, зноў кудровы. Я ж кажу, гэта ўсё абнаўленне гэтае. Так, я вось толькі не памятаю, дзе я пакінуў футра. Ці я пакінуў яго на базе. Тут у нас на шляху будзе ўперадзе база. Спачатку туды пойдзем, а калі не, то пойдзем у гэтым. У домік паляўнічага. Там хата ёсць з паляўнічагам. Там я яшчэ пакідаў шмат чаго. Галоўнае футра знайсці, мядзвежае другое. Калі не будзе, то пойдзем туды. Калі будзе, то ўжо хер з рэвальверам, калі яго не будзе вось на гэтай базе. Так, пытаннічка. Нам далей трэба на шчыліну. Нам трэба ісці. Якая вядзе ў нас да затокі прыморскай. Да прыморскай затокі. Вось мы сюды ідзем. Да адміністрацыі турбазы мы ідзем. Вось, у нас тут, вось, да шчыліны, добра. Супер. Ух, як ветер нас зупыняе. Зараз павернешся, добра, давай вырвы. Абавязкова павяртайся, не забывайся.
Так, слухайте, я неяк занадто лагодно ўсё, мы нават ваўка не сустрэлі, які тут заўсёды валэндаецца. Не тое, каб я шкадаваў аб тым, што я яго не сустрэў, але мог бы насамрэч трапіцца. Так, тут у нас таксама былі запасы ежы нейкія. Плесень, плесень. Ой, тут зусім кавалак маленечкі. Зайку. Яшчэ зайка. Скинуть. Давай сюда. О! Супер. То, что трэба. Так, гэта зразумела. Так, где наша... Там на версии была печка. Зараз мы дрова гэтае до печи донесем. Ну, тут нават уголь есть. Так, уголь скинули. 2 есть. Этого нам больше достаткова. Так, до речи, у нас же есть газировка. Есть. Пьем. Пошли шукать футра медвежье. Ну, повинно быть унизе, мне подается. Может, я помыляюсь, давайте. Что тут? Металлобрухт. Начищать палево. Не то все. Так само нічого. Скоро. До речі, треба буде відремонтуватися. Тут... Ох, кольки скоро у меня, до речі, ось. Набої есть, але револьвера нема. Заберем набої. Бачите, тут в этой еще отремонтуем наши боты. И все, что застанется. 8,56, так. Ремонт. $93, добре. Подходит, так. В этой кишке, что застались, скинем назад. Сюда нельзя. Вот сюда. Так. Все есть. Лук есть. Так, тут футра не было. А спальник у меня есть. До речі, мне б яшчэ знайсці перья. Хоть ты бери это с собой. Тут все. Там придется идти. Там вселяк попадать, треба подняться сюда. Поглядеть, что у нас тут. Пусто, а тут что-то нечто есть. 204, бачите? И все. Стрельбу можно покидать тут. Нехай тут будет. Мы револьвером будем користаться. Хоба. 216 пуль. Так. Футра, ты где? Тут футра нема, масло есть. Ну, это коли мы будем заниматься кулинарией. В этом, до речі, придется займаться на максимальной складанности в этой гульні, потому что там ніяк інакш не атрымаецца паднесці себе здоровье, коли мы его стратим где-нибудь. Так, ну пошли в таким выпадку до дома паляўнічага. В таким выпадку другое футро повинно быть там. Это мы возьмем с собой. Галинки нам заўсёды спатрэбяцца. До речі, гэты рэвальвер, ён больш для жаху, а не для забойства. Таму, калі мы будзем паляваць на ласяці, на медведя, мы будзем карыстацца лукам. Чаму для жаху, каб нагняць на гэтых жывёлаў жах? Таму што урон
пашкоджанні, якія наносіць гэты рэвальвер. Ён малы, ён нават ваўка рубіць за 2 стрэлы. То бок на лася я памятаю, што калісьці лася біў рэвальверам. Ох, даўно гэта было. Гады 3 таму. Мне спатрэбілася... Ну, я яму у тулава, калі што, страляў. Не ў галаву. Але ў тулава мне спатрэбілася каля 25 патронаў. На мядзведзі не паляваў. Мне падаецца, гэта... Гэта дзікунства будзе, калі на мядзведзі паляваць з рэвальверам. Тут не з'явіліся дровы, як паўсюль. Не з'явіліся. Дарэчы, вось гэтая лакацыя, загадкавае возера, яна ідэальна падыходзіць для аднаго дурнога дасягнення, якое завецца звералоў, мне падаецца. Тыпу, там трэба злавіць на сілкі 100 трусаў, 100 заек. Так, для механікі, каб разумець, што як працуе, лічыцца жывёла злоўленая, калі яна трапляе ў сілкі. Не раніцаю, не ў дзень, а вось проста калі трапляе. Кожны дзень генеруецца новая папуляцыя трусаў на мапе. У адным месцы знаходзіцца ад 2 трусаў да 5. Больш 5 я ніколі не бачыў. І у найлепшым выпадку у мяне трапляла ў сілкі 3. 3 трусаў, вось бачыце, зараз тут 4, дарэчы. Вось, і я тут ставіў 5 сілкоў, там можна было паставіць яшчэ 3, і вось кожны дзень прыходзілася тут іх правяраць. Але такіх месцаў увогуле ва ўсёй гульні я больш не ведаю. Каб у адным месцы было 8 трусаў. Толькі тут. Ну, не ў адным месцы, бачыце, вось тут яны, і за пагоркам гэтым там яшчэ 3. Але ў дзень траплялася максімальна 5 па суме. На гэтым баку 3 і на тым баку 2. То бок, як мінімум, колькі атрымліваецца? 20? Не. Па 5 штук? Ну так, гэта ж 20 дзён прыйшлося тут сядзець. Сілкамі займацца і гэтымі трусамі. Вось там я іх скидваў. У мяне тут магільнік быў іх. Так, вось наш дом паляўнічага. Ну, бачыце, колькі мяса. Лось тут нават ёсць у мяне, о, нахалера сабе. Лосятіна была. Так, мне кажется, я сюды скідаў футра. Ага, скура лося. А футра нема. Парка ёсць, унты ёсць. А мядзвежага футра няма. Аей-ваей. Ну, і што ты будзеш рабіць? Гэта мне што, трэба ўпаляваць мядзведзя? Куды я скінуў футра? Не тут. Тут скоры, паўсюль гэтыя. Так, ёсць газіроўка. Давай пі газіроўку. І што? І нічога? Слухайце, больш нічога? Я ж не мог? Не мог. Ой, голова два вуха. Карацей, мне падаецца, мне было... Не, мне не падаецца, у меня дакладна было 2 футра. Медвежых, пайшлі.
Нам у той бок. Ну все, дед бахнул и пошло-поехало на лося с револьвером, Наполеона побил. А не, ну это правда была. Наполеона побил. Я, калі што, яго ў лесе звёў. Войска, гэта я, калі што хадзіў. Тое, што там ужо набрахалі вам, што гэта зрабіў нейкі там іншы дзед, то гэта брахня. Дзе ты, паскуда, бляха, рыкаеш тут? О, бачыце, трапіў, але гаўняк толькі збег адсюль. Слухайце, не боится, я ў гэтым мядзвежым футры. Эх. Давай. Так, бярозка. Бачыце, бярозка ёсць. Можа, згубіў дзе? Яшчэ застаецца адное месца, гэта дамба. Але я ўжо не памятаю, шчыра кажучы. Мы там будзем каля дамбы праходзіць, можна зазірнуць. На дамбу зойдзем, там ёсць шафы, у якіх я мог пакінуць яе. Я не мог зайсці, я ж не зусім з глузду з'ехаўшы, каб пайсці кудысьці там у кабінеты гэтыя, дзе менеджмент там іх не быў. О, бачыце, крывіць, то бок падохне. Вось, і там недзе наверсе, то бок, ну, задзяўбешся шукаць гэта ўсё, не. Я, напэўна, калі і пакінуў на дамбе, на ўваходзе там ёсць 2 ці 3 шафы, вось у іх і павінен быў пакінуць. Карацей, зойдзем. Гэта ўсё на нашым шляху будзе, мы не згубім часу. А ніякага. Так, блядь. Аленя бачу. Трусаў бачу. І ўсё. Чыста. Олень там, добра. Тут же нічога не згенеравалася новага, правда? Нічога. Тут часам бывае заходзіць медведь. Калі што, мы ідзем яму насустрач, на всяляк выпадак, так прыгадаю. Так, я гляжу, у нас стомлены снег. Нармалёва расце, а колькі там у нас? Ага, уже больш за палову дня. Так, но мы праз шчыліну не паспеем прайсці, нам трэба будзе заначаваць, хіба што у шчыліне гэтай знесці пячару. Где они летают? Где-то на змену надворья? Не. Где-то на трупе. Там ничего не треба. И он тут пробег. Это, калі што, следы того волка.
у якога я трапіў. Так, ось тут ужо магчыма будзе мядзведзь. Ён можа тут быць, ён не абавязкова тут будзе, але можа быць. Ось у гэтай лесасекі. Так. Нам вось на дарогу трэба выйсці. Баба, ты што ўжо пазяхаеш? Чакай яшчэ. Зараз кофе бахнеш, все добра будзе. Пуста, не бачу, каб ён тут валэндаўся недзе, правда? Толькі камялей, ніякіх медведзяў не бадзяецца. Ну, дзіўнавата насамрэч. Мы ў дрыгу прайшлі 2 годна. Тут таксама аднаго толькі ваўка сустрэлі. Штосьці тут не тое. Так. Яшчэ... Гэта алені, прабачце. Гэта я перапужаўся. Што ты мычыш тут? Дарэчы, я забыўся, я тут пашукаў навіны наконт 5-й часціны, якая павінна ўсё ж такі калі-небудзь з'явіцца, але ўжо фанаты многія пачалі паціху, так бы мовіць, аб тым, што ў гэтым годзе мы не пабачым 5-ю часціну The Long Dark. Я маю на ўвазе не 5-ю часціну DLC, а сюжэтную, та, якая гісторыя распавядае. Вось, і я тут напружыўся троху, але пашукаўшы афіцыйнай інфармацыі ніякай не было, дарэчы. І гэта вельмі карысна, вельмі цікава. Вось, і карацей, прыйдзецца пачакаць. Усё ж такі афіцыёз гэтай гульні, ён націскае на тое, што гульня выйдзе. Там, правда, зараз напісана, што very end of the year. То бок на самым-самым канцы гэтага года. Вось, так што будзем чакаць. Так. Хутчэй за ўсё яна з'явіцца недзе ў снежні, правда ж? Калі яны выкарыстоўваюць такія. Гэта ўсё аблутаў, калі што там няма чаго рабіць. Я адтуль усё вынес. Я не мог там нічога пакінуць. Бо, калі што, гэтая мясціна вось тут, дзе мы зараз ідзем, яны па выжывачы не выкарыстоўваюцца аніяк. Тут няма чаго рабіць. Тут толькі мядзведзь ёсць, пара ваўкоў, 2 аленя, усё. Ёсць значна менш небяспечныя зоны. Вось тыпу тая хата паляўнічага. Што гэта у нас тут? А, гэта камень. Чымсьці падумаў, што гэта труп. Так, там карабі... А, у нас да халеры гэтай беразовай кары не трэба падвесці. А вось і змена на дворе. Поляцелі. Ось і на чыгуначка, і нам налево. Пры ўсім пры гэтым, дарэчы, з'явілася не DLC, а апдейт будзе. З'явіцца новая яшчэ лакацыя. Будзе перапрацавана механіка паводзінаў драпежнікаў тут і павярнуць пуму. Жудасную пуму. Калі хто не ведае, тут выводзілі такую пачвару 3 месяцы таму, якая дала прасрацца нават вельмі дасведчаным гульцам. Ну, там было троху так перабольшана, насамрэч, з
ейною агрэсіўнасцю. Механіка была наступная, што ты з'яўляешся на лакацыі, і ў цябе пайшоў, так бы мовіць, таймер, гадзіннічак працаваць. 5 дзён ці 3 дні, я ўжо дакладна не памятаю, і цябе пачынала выслежваць пума. Ты не бачыш, ты з ёй нічога не зробіш. О, Чейз, прывітанне табе. Чейнс, але ж тебе Алеся нік. Вось, і пума гэтая нападала на цябе, драла табе сраку нармалёва так. Вось, на брытанскі крыж гэты. І сыходзіла, і пакуль ты там ачуняеш, пакуль за вухам пачэшаш сабе, дастанеш стрэльбу з кішэні. Вось толькі ў гэты момант можна было гахнуць ёй у спіну і заваліць. І гэта не спадабалася гульцам у асноўнай масе. Гэта зразумела, таму што ты аніяк не можаш супраціўляцца нападу гэтай пачвары. Чакай, ВРВ зараз. Ой, тут пуста, куды я палез. І тут пуста, бачыш? Усё, карацей, нема. Нема футра. Хо-хо! Памятаеш пуму з РДР-2 зненацку прыгае і па сракі ад'ядае? Не, дарэчы, я не памятаю. Гэта было ў першых тваіх роліках, хіба што яна так? Бо ты яе заваліў. На кані, я памятаю, ташчыў кудысьці. Ой, так, тут у нас яшчэ 2 ёсць. Можа, тут я недзе скінуў яе дурань гэткі. Что тут? Паперы. Тут правады. С собою возьмем правады. Правады нам патрэбныя будуць. Так. Пуста. І вось тут 2 шапкі. Футра нема. Тут пуста было і нават. Просто так. Усё. Мінус медвежая шуба. Трэба будзе зрабіць сабе іншую. Так, пераход у шчыліну яно тут? Ці яно праз дамбу? Штосьці мне падказвае, што праз дамбу трэба было ісці. Так, не, шчыліна, все верно. Так, шчыліна, дзе мы выйшлі? Каля мосціку, правда? Так, каля мосціку, все правильно. Так, нам в любом выпадку туды, ў правы бок. Можна пазбіраць кару будзе зараз. Тут яе шмат. Перовскі я сабраў гэткія. А що такое? Не зразумеў, што ты так уздыхаеш, нібы на цябе цяжар нейкі. Ты ўсяго цягнеш колькі? 38,5 кілаграмаў. Ясі мяса, п'еш газіроўку салодкую. І ўздыхае. Лайдак ты.
Так, на мапу трэба паглядзець. Так, вось тут мы выйшлі, вось тут пячоры, мы зараз вось у гэтым раёне. Калі што? Так, тут у нас. Гэта... загадкавае возера. Тьфу ты, господи. Ось, нам туды. Нам нізам трэба ісці. А гэта у нас... Затока, узбярэжка. Всё, нам сюды. Нам по ЖД до самого конца. Всё, прыгадаў уже сабе ў галаве. Што ды як, да чаго. Снег толькі пачынаецца. Так, а на узбярэжцы... Так, там будзе недалёка до выхаду. Будзе вагончык, там можна будзе ў ім калі што пераседзець. Вось, нам не туды, нам сюды. Тут жа пусто. Просто. Мы уже усё давно облутали. Як вам мясціна, а? Прайшлі па таких мясцінах самі. Па дрэве, бляха. Кліп мяне нават са стрэльбай у спіне прымусілі пайсці, я б сказаў, не, страляй лепш. Ну яго нахер. Отчаянная. Ты что, лечишь, что ты кошка? У тебя 9 життів, ты что, Анюта? Не кажи. Страшно? Ну яго нахер. Так, а тут, не памятаю, может там и ёсць нейкая кралі, калі раз'ею. У нас и так до халеры гэтай... Ой, кары. То есть там колькі, 10-15 уже кубкаў ёсць. Ой, як высоко, бачите? Блять. Я спужался. Вот так круто, вот так. Вось бачиш, гэта як рэчак, вось так нормально стаять. Усё, поглядели, пошли далей. Больше за 9. Поглядим. Самоупевненая ты моя. Прывітанне, дарэчы, усім, хто далучыўся, бачу 5 чалавек глядзіць на ютубе. Вельмі прыемна. Я лічу, што калі мы зменім гэты часовы фармат, то будзе менш гледачоў у першы раз. Так, хутка уже спать захотим. Трэба будзе кавы сабе напарыць, калі што. Оу, зараз будзе суперскі мост. Табе, Анюта, дакладна спадабаецца. Чуеш уже грумкаціць як вадаспад. Рукоча. Таксама прыгожы. Ну, глядзі. Яно яшчэ трушчэць пачало.
Дякую Богу, його не фістаю ні вліво, ні вправо. Але виглядає прикольно. I'll rest suit. I'm gonna faint. Так, як завсюди, треба зараз. По рейках пройтися. А? Як там твоя п'ята кропка? Стиснулася? Кресло хрустнуло під тобою? Так, на шашу вийшли. На шашу. Так, по узбережці ми тут ідемо. Ось отсюди ми вийшли. Вагончика ми 100% дойдем. Тут яшчэ есть будиночки некие. Але, конечно, нам бы ось сюды. Это было бы просто самое цудовное. Можно, конечно, распалить себе вогнище, да и попить каву, правда? Нам пока что не холодно. Моца у нас хапаем. Чому до тої місціни лепш за все було б дійти? Тому що, бачите, у нас хутка їсти захотім, уже полова голоду мається. Спать треба вже, ну гэта ми можемо кавою вирішити. Бахнуть кубок кави і все буде добре. Тут нема проблем. Тим більше, що нам треба по одной з гэтых глобальних задач 250 кубків кави випити в гэтай гульні. Так що гэта навіть і добре. Будзе, калі што. Все, бахнули каву, пішли далей. Захворить на серце після 250 кави, магчыма, слухай. Але ведаеш, у гэтай гульні такога дебафу нема, то бок нішто звязанае з сэрцам, з працай сэрца, нічога такого нема. Са страўнікам ёсць, з нагамі, з звязкамі, нават з цягліцамі ёсць, вось, з касцьмі, канешне ж, ёсць, так. Вось, але вось ныркі, сэрца, пячонка, ўсё гэта неяк яно абышло. А, ну пячонку чаго тут да чаго тут прыстасаваць? Калі няма ніякага бухла. Ні віскі табе, ні водкі, нічога. Дарэчы, чаму няма? Няўжо гэтыя хлопцы, якія робяць гэтую гульню, не прыдумалі нічога такого, правда? Тут жа ж север, а северныя людзі, яны заўсёды п'юць як не ў сабе. Ну, давай, я перабольшваю, конечно, калі кажу, што заўсёды, але гэта нармалёвы сродак, каб справіцца з нізкімі тэмпературамі. Так, вось ён наш вагончык, вось ён тут, але мы пойдзем далей. Мы пойдзем у самы низ, да шашы, і па шашы пройдзем да паліўнай станцыі. Там на сховішча зроблена на паліўнай станцыі. Я, дарэчы, забыўся вам распавесці, калі вы не ведалі ў гэтай гульні, што яшчэ аб'явілі распрацоўшчыкі выйдзе напрыканцы году гэтага. Гэта мы зможам перадвигаць мэблю у хатах, прыбірацца там,
Вось, карацей, рабіць з свайго сховішча сапраўднае жытло. Я не ведаю, як там будзе з сталамі, крэсламі і так далей, ці яны нам дадуць магчымасць іх неяк вырабляць. Але вось гэты бардак, які заўсёды дзеецца ў хатах, якія мы наведваем і робім, калі што ў гэтых хатах сховішча, там мы зможам навесці парадак. Перасунуць мэблю, пастэліць нейкі дыван. Вось, ну і все такое. Карацей, будзе прикольна. Мне падаецца напрыканцы гэтага года. А то спаць на брудным ложку, то таксама ложак можа дадуць нейкія зрабіць самім. Нейкі сімулятор будзе ўжо, плюс-мінус. Так, что такое? Что за музыка у нас такая пошла, ага? Напруженная. Спокойнее треба быць. Можна было б, до речі, каля воды пройсціся. Что там? А, гэта рыбацкая, гэта хацінка малая. Так, уже стаміліся. Ужо надвага з'явілася у нас. Ну, пакуль што сонца ззяе. Конечно, занадта голасна, што яно ззяе, ну, але нешта свеціць, правда? Цемрывы пакуль што няма. Мы проста пройдзем. Вось бачыце, мы дайшлі да гэтых домікаў. Зараз восіць і вось так. Джон, і сюды. То бок нам зараз па шашы вось сюды трэба. На вадзе ваўкоў просто страх колькі. Вось там, дарэчы, шахта там. Калі можа вам вугаль спатрэбіцца, то там у яго да халеры у гэтай шахце. Блять, курва ты. Дарэчы, я не прыгадаю, каб ён там быў. Гэта ён так заблукаў. Вось ён ідзе. Хай хутчэй выходзь. То не бачна цябе, о. Трапляне ў вуха. Тьфу на тебе, паскуда. Будешь ведаць. А то перапужаў. Шоў сабе, як белы чалавек. Чаму як? Я і ёсць белы чалавек. Зараз адпачнеш. Баба, ты не ный, толькі ідзі проста. На шлях наперадзе, ідзі. Чакаюць цябе. Ну, не, ён адзін быў, дарэчы. Недзе там зайшоў. Яны, звычайна, не там тусуюцца, яны на вадзе. Іх на вадзе да халеры, там, каля 10 штукаў. Вось, і там напрыканцы яшчэ, калі мы будзем пераходзіць на іншую лакацыю, вось на тым канцы, вось тут, да гэтай шашы разбітай, там таксама вось тут вось сабака гэта лазіць, медвежая. Бо яго там пад берагам, карацей, з пячора свая ёсць. Ну, ён там спаўніцца. Там можа быць цяжкавата, таму што ён на гэтай шашы, ён вельмі часта бадзяецца і можа нам, па сутнасці, не даваць праходзіць. Можна ўпаляваць, дарэчы, яго, чаму не. Так. Нам для ремонту, дарэчы, вежы спатрэбіцца акумулятор. Мы будзем ведаць, што 100% ён ёсць у гэтай вось лакацыі. Калі знянацку яго не апынецца там.
у той бухті. Ці як вона називається, я вже не забувся. Їсти хочеш, дівчина? Ну чекай вже. Нам недалеко. Километров с 10. А гэты шлях ён да вежы аглядальны. Чакай, мы што, прыйшлі ўжо, ці што? Вось будынак. The sun is setting. I'm gonna look pretty soon. Не, вось гэта хапай. Я тебе тут палаю. О, сука. Ты глядзі, які, а? Атрымаў улабешнік свой тупы. Яшчэ і напаў. А мы прыйшлі, дарэчы, ўжо, бачыце? Наша паліўная станцыя. Ой, собаки. Так, не тое. Першае перанабіцца, па-другое ўзяць ліхтарык у рукі. Баба професіянальны кілер, яна нават у цемряве лёгка перанабівае рэвальвер. На вобмаца. Гільзы? В сэнсе гільзы. Яны таксама спаўняцца, калі абнова нейкая ёсць. Всё тут пуста. Газіроўка нават калі зруйнаваная, мы ўсё роўна яе можам выкарыстаць. Так, скура ёсць аленя. Нават ножоўка з каменьчыкам. Каб загастрыць, калі падробіцца што-небудзь. Так, давай-ка перанесем усё на адзін варштат. А то нешта там, другое тут. Так, лямпа мне не патрэбна. О, акумулятор тут ёсць. Добра, карністр ёсць. Выдатна. Тут пусто. Так, о, я тут спал. Дарэчы. Калі тут базу собі рабіў. Так. А што па ежы? О, вось гэта добра. У меня адзін ёсць 4 ўзяць. Гэтых 3. Супер, так. Ляснічы трэба ўзяць, а той скінуць будзем. А вось і ежа. Мать моя жанчына. Воу, мы тут будзем жыць. Так. Давай. Гэта ўсё з'ямо. Гэта вып'емо. Аўсянкі можна нарабіць. Хоць с ракай жерці. Консервы такое с собой таскать. А вось крэкеры, так. Крэкеры, гэта добра. 2 пакуначкі і гарбатку. Ну, гарбатку мне не кава. 6. Чакай, дзе мы тут? Стоп. Гэта трэба скінуць, каб яна высохла. 5 і 3. То бок мне застанецца толькі акумулятор. Акумулятор я з собой браць не буду, бо ён надто цяжкі. Так. 10. Жудасць. Так. Усё, короче.
Нічого больш не павінна быць. Вуголь, всё на свете. Так, давайте. Будем зараз жерці. Выдатна. Як, на мой погляд, просто выдатна атрымалася, так? Всё. Пад'елі троху. Давай спаць. Як ты яе то баба, то жанчына. Ну, а што? Маю поўнае права. Так. Чекайте, треба поглядеть, сколько там воды у нас. 0,88 треба будет взять все ж таки. Что по... Ага, 2 годинки треба еще поспать. И можно идти далее. А, я забылся револьвер перекинуть. Все. Так, на улице уже светло, тут еще темно. Так, где револьвер наш Шеры? 8 Шеры. Ён хутка ўздымаецца, але ўрону яго, як я казаў, стары над імя гроза, міцна невядомы лесны ратар под 9% перехаўс. Так, вось гэта мы вось так. І ось сюди яна ў другім была. Не, тут у нас шафа. Вось тут яна была. Так, и Шеры револьвер скинуть. Так, гэта набить. Гильзы скинуть. Так, гильзы скинуть. Так. Высушить галіну. Галіна гэта не дзеўчына, калі што адразу кажу. Галіна гэта бярозка, вось гэта. Так, табе ежа патрэбна з сабой? Так, я ўзяў з сабой ежу. Глядзім вось колькі. Яшчэ гэтыя 2 пакункі, плюс аўсянка ёсць, таму ўсё добра. Па ежу ўсё добра ў нас. Кавы 3 кубкі, нам хопіць, каб дайсці. Трэба вады толькі ўзяць, 1 літр і пайсці. Все. Хопіць аднаго. Так, будзеш там жыць, пакуль я не прыеду на трак і не скажу, дзе час аднаўляць ветравыя платформы Аляскі. Тут столькі ежы, што удваіх хопіць на ўсё жыццё. Пры гэтым, пры ўсім... Паскуды гэтыя рыкаюць усё. За ім павінен быць карычневы. Я пра рэальную... Ты пра рэальную? Не, дзякуй, пакуль што не трэба. Я потым. Які прыгожы рэвальверчык, а? Дарэчы, я не паглядзеў ягоны стан. Ягоны стан у нас тут 98. Выдатна. Просто выдатна. Так, зноўку прыгадаю, калі ў кагосьці пытанне, навошта я змяніў рэвальвер з шэрага на гэты зялёны, таму што зялёны ён павольней ускідваецца і перанабіваецца, а шэры хутка. Затое у зялёнага надта моцны стрэл.
То бок з ім лягчэй забіваць ваўка з аднаго стрэлу. Што там ляжыць? Лень. Дарэчы, пакуль што Twitch сабе не акупляе. Рэйвен так і сядзіць хіба што адзін на ім. Пакуль адзін глядач на Твічы і 6 на Ютубе. Гэта прыемна. Трэба дадаць, дарэчы, спасылку на Twitch у Ютубе. Каб людзі, калі ім зручней на Твічы, карысталіся. Так. Чуеце, мора шуміць. Хто там па моры сумаваў? А? Запускаеш гульню і слухаеш. Калі будзем, дарэчы, гуляць на высокай складанасці, нам прыйдзецца тут лутаць. Гэта будуць нашы асноўныя лакацыі, дзе будзем ашывацца. Вось гэтая ціхая бухта, разбітая шаша, вось, і таксама вось тая апошняя, куды мы ідзем, я ўжо забыўся, затока. Чаму тут? Таму што мора выносіць лут, які не генеруецца у гэтай гульні. Гэта можа быць і страла, гэта можа быць і фальшфеер нейкі. Хацей, мора гэта крыніца ўсяго карыснага. Ён духам ад падпісчыкам надаецца. Так. Лут генеруецца морам. Так. Вот такая механіка. Гэта просто так зроблена. Нават нож бывае выносіць мора. Разумееш, ось безвузіца, калі падаецца. Але часам трапляецца. Так, разбітая шаша. Дайце прыгадаць гэтую мапу. Мы тут. Чакай. Пячора, шахта номер 3. А пераходу нема. Блядь, пераход толькі ёсць, мне падаецца, у гэтай, слухайце. Зараз. З шашы прыбярэжнай. У загадкавае возера, у атрадку можна перайсці. Праз шахту номер 3. Нам, карацей, у шахту номер 3 патрэбна ісці. Зразумеў. А я ўжо забыўся, я ўвогуле гэтага не памятаў. Даўно я тут не быў, дарэчы. Усё рэальна? У сэнсе рэальна. Як нож можа выкінуць на морам на ўзбярэжжа? Гэта ж немагчыма, нож жа патоне.
у людзей каля мора гэта адзін з варыянтаў заробку, блендуешся, бадзяйся па пляжы, збіраеш, што морам накідала. Ну, калі мы кажам пра выжывач, і у цябе крыніца драўніны, то я яшчэ ў гэтае паверу. І смецце можа быць усялякае, тыпу сеці нейкія для вылаву рыбы і ўсё такое. Але ножа, кантэйнер можа быць, але адзінае толькі калі ён замкнёны. То бок даволі шмат паветра, каб ён плаваў, а не тануў. То бок гэта сыравіна жалеза нейкага. Сыравіна, бляха, гэта крыніца. Так, як і ўсё астатняе, перамешваецца з пяском, камянямі і часам укрылівымі прыбаямі. А, ну так, слухай, я гэта нават не падумаў, што ён проста заблытаецца недзе там. Пераблытаецца з вяроўкамі і з іншым смеццем проста. У складзе іншага смецця яго і выб'е на бераг, сапраўды можа быць. Так, блядь, як тут выйсці? Праз гэтую не прайсці. Тут же ж просто пячора, наколькі я памятаю, так? Мы ж нічога не пакідалі ў ёй. А нешта блішчыць. А што блішчыць? Што мы кінулі тут? А не халеры мы не кідалі, гэта тэкстуры. Падманка. Падманка. Не, дзякую, пакінь сабе. Так, як тут, мне падаецца, было... Нешта у галаве ўсплываю ўжо, нешта такое узгадваю, як тут ісці, мне падаецца, тут налево было. Бо я памятаю, я тут хаваўся ад ваўкоў. На мяне нават ціні... Што это такое? О, акумулятор. Дарэчы, буду ведаць, што ён акурат тут, каля шахты. Вось тут хіба што ўваход у шахту быў. Не ад ваўкоў, а медведзіць, а хто там быў, уже не памятаю. Вось там. Вось каля мора. О, чакай. І... Так, я як вопытны візітёр Крыму. Нас тут... Ваўка мы тут, карацей, білі. Цудоўна памятаю, як гэта працуе. Пасля шторму палова жыхароў з металадэтэктарам на пляж. Вось так вось. А мне чамусьці падавалася, што яны там пастаянна ходзяць з гэтымі металадэтэктарамі. Не? Таму што там шукаюць завушніцы нейкія, ланцужкі на шыю і гэтак далей. Калі вось на ютубе забіць, там тыпу узбярэжжа Крыму ці Украіны, то там знойдзеш гэтых халеры ролікаў. Пра то яны ходзяць і збіраюць усё, што застаецца пасля турыстаў. Так, там забіта. Чакайце, трэба выпіць. Я памятаю, мне было одна сапсаваная восіна. Вось так. Пайшлі. Ну, вуглю тут много. Слухайте, мы толькі ўвайшлі, а ўжо 3 кавалкі, 4 кавалкі. 5. Ого. Якая багатая пячора на вугаль. Добрыя боты, дарэчы, вось гэтыя. Нам не патрэбна, у нас найлепшыя боты гэтай гульні. Самаробныя.
з аленя. Так, там памёр нехта. Столькі кругашоў кружыцца. Так, там ляжыць труп аленя. Боже, да я тут просто выйду вугальным магнатам. Можно будет продавать. А, я яшчэ забыўся вам сказаць, што ў гэтым апошнім абнаўленні, якое з'явіцца ў гэтым годзе, гандляр з'явіцца. Вы разумееце, вось тут пакуль мы гуляем, ніякіх... Ля, колькі вугалю! Ось, тут ні з кім не камунікуеш, нічога не з'яўляецца. Вось, і адзінае толькі, калі памятаеце сюжэтку... Ой, направо ці влево? Направо, мне падаецца, будзе. А, ну так. Ось і выйсці. О! То бок, як яго уплятуць у гэты сусвет, не разумею. Пакуль што, але абяцаць, што з'явіцца гандляр. А вось сюды трос патрэбен. О, ўсё, я лакацыю больш-менш згадаў. А трос у нас застаўся там, на... Бляха, як я... Ой, ой. Паліўнай станцыі. Мы ж туды аднеслі яго. Нехай там застаецца. Потому что тут, па-перша, воўк будзе. А по-другое, тут пройсці літаральна 100 метров. Вось тут за рагом ужо і шаша. І морачка шуміць. Шэпча, ідзі, памый ногі. Зараз уже дойдзеш ты до месца і ўсё скінеш, не перажывай. Так, тут такая добрая локацыя, слухайце, тут таксама можна жыць. Тут ёсць нават гэты горн. О! Выдатна, будзем ведаць. Не прыйдзецца нам ісці ў іншую лакацыю. Навошта патрэбен, запытайцеся, калі навошта патрэбен горн для каваля, каб рабіць канцавікі стрэлаў. Дарэчы, я нешта не ўзгадаю, а дзе ж тут вежа? А дзе ж тут вежа, якую нам трэба будзе адрамантаваць? Вось тут кітабойны карабель. Вось мы выйшлі адсюль і вось так прайшлі, бачыце, сюды. А так бы мы на тросе спусціліся б сюды, вось так прыйшлі бы. То вот, ну, ні халеры ён там не патрэбны. Так, было б каму прадаваць той вугаль. Вось тут, ведаеш, пытанняў шмат. Таму што ёсць вельмі шмат рэчаў, якія патрэбныя, калі ты гуляеш. Ёсць патроны, каб табе іх не рабіць, бо па ўсім свеце тут ёсць толькі 3 лакацыі, 3 места, дзе ты можаш рабіць набой. Так, ці то для стрэльбы, ці то для рэвальверу. Вось, і хавай, ты ходзіш нібы гэты з Чикаго. Хто-небудзь бачыць вежу гэтую ці не? О, ваўкі тут натапталі. Сюка. Ах ты, сюка. Курва ты. І твои дзеці таксама. Учапіў усё ж такі. Так.
Море шуміць добре, так. Море шуміць добре, прыемна. Єдине, я тільки не бачу вежі. О, до речі, церква. Локація цікава, локація пригожа. Я не згадаю тільки, де тут гэтая вежа, яку направіць треба. Вона ж, звичайно, була тут ніде. Так, водоспад. О, я пропоную, ведаеце, што зрабіць вось так вось, гледзячы на море, пажраць. О, нават каб маяк быў у кадры. Што тут у нас найгоршае вось гэтае. Ну, все, хватит. Поели, попили, пошли далее. А, не, маяк не може. Маяк не може. У тим-то і сенс, що яны усі одного типу. Яны виглядають усі однолькові. Це звичайна електрохвалєва вежа біло-червоного кольору. І її завжди ставлять на самі високі кропці на мапі. Тобто вона сягає повсюди. Ось мені подається, вона недзе там схована, наверсі. Недзе ёсць уваход, бачиш, ми тут ідем. Ось ми зараз тут. І вона ось тут недзе. Так, я вже не пам'ятаю, що тут на гэтай басці, зато я пам'ятаю, що на тим китобойным кораблі. Ой, блядь! Ой, блядь! Ой, блядь! Иди нахер. Сиди, паскуда. Где он? Курва мохнатая, ты где? Я одразу ж кинулся. Ха! Збег? Ну так, я ему голову не трапил. Бля, душа у пятый пошло. Побег з моєю островою у шиї. Лепш ад яго адбегчы. Ідзе там бегае. Траве. Ведаеце, што пакуль ён там бегае параненым, вось так сядзем, я хачу паглядзець не тое, каб на мапу гэта, а на тую мапу, якая ў мяне ёсць. Ой, мать, з усімі лакацыямі. Так, гэта ў нас не тое. Вось яна зона гэтая. Шахта, водоспад. Ой, блядь, да что такое? Чему я... Передатчики. Закинуто аэродром. Дрыгва, Мілтон. Гэта все зроблено. Отрадная долина ёсць.
Бляха. Вось гэтая зона. Пустка. Пустэля, ці як яе назваць. Ідзе яна тут. Маяк. Ёсць востраў. Ці выспа. Так. Не бачу. Так. Показвай тут. Слухайте, у меня на мапе нема. Я гляжу зараз у фандом і так само нема. Вельмі дзіўна. Вам не падаецца гэта так, а? Пойдешь готовать обед на завтра. Меди, дота добра. Готовый медведь. Это был медведь. Это был медведь, Варвара. Слухайте, мне ничего не застаецца, мне только на маяк ісці. Нехай гэты медведь, он там бегае сам собі. Ну, ось тут пройдем на маяк. Не уже маяк, быць таго не можа. Тут яшчэ сляды ваўчыныя толькі. Бляха носіцца па гэтых скалах, камянях. Шалёны. Так, ходим. Можа, я з-за гэтага тут на гэтай лакацыі прапусціў вежу, што я яе тупа не знайшоў. Так, бляха, яшчэ вецер у твар. Давай хутчэй рухай нагамі сваімі. Тут мосток, і сюди. Так, ну, до речі, медведь може і не загинуть, він може просто супокоїться, так само я бачу. Коли трапляєш, він бігає, ти полохається тебе, але коли ти на ягоном шляху зустрінешся, то
Ён можа табе нармалёва так падрапаць. Калі што. Маяк. Так, калі гэта маяк, калі тут ёсць печ, дарэчы. Тут нават нешта ёсць. Нейкія пальчаткі, нейкія штаны. Рукавіцы. Так, гэта што, палічка ці што? Шафа. Трошкі аўсянкі. Ніколі не пашкодзіць. Дарэчы, масла. Так, пайшлі наверх. Ёсць ложак, ёсць рацыя. Ну, куды ж ты? Запалі. Ніякага абсталявання няма. Давай яшчэ вышэй. Запалкі. 3 шафы. Добра. Нейкія тут вуда. Красовкі. Трэці, так сама адзежа, добра. О! І халера сабе. Так, усё, каптурык. Карацей, гэта не маяк. Гэта не маяк. Гэта 100% не маяк. У такім выпадку дзе? Ну дзе гэтая вежа можа быць? Закінутая шахта. Не. Шахта гэта, я памятаю, яна праходзіць вось так. Адсюль сюды. Пячора. Вось тут, напэўна, і жыве гэты мядзведзь. Гэты пячоры, які тут бегае. У нас. Дзе вежа? Пытанне, дзе вежа? Так, прабачце, трэба лезці зноўку ў фандом. Магчыма, недзе штосьці прапусціў. Так, вежа. Пікап. Можна прабрацца так. Все, просто нейкая пячора ёсць, ага, у выглядзе гэтага мядзведзя 100%. Так. Закуток Кэці. Вось так можна прайсці сюды. Ну, тут просто припасы. Гэта не тое, што мне патрэбнае.
На території китобойної станції. Ого. Ого. Ось гэта цікаво. Ось гэта цікаво. То бок написано, што на території станції. Холера ясная, ага. Так, мы поспеем повернуться до завірухи ці ні? Отчувание такое ніби так. Так, ці подрубіў я Twitch? Так, подрубіў. Там ідзе трансляцыя, там мяне цэлы адзін глядач. Я нават ведаю, хто гэта. Так, а на території китобойної станції, ці я не знайду там акумулятор. Бо наколькі я пам'ятаю, там некалькі машинаў маецца. Пытанне толькі ці хопіць. Пакуль так. Так надзейней, правда? Калі медведь на нас будзе бегчы, то мы яму ў лабешнік стрэлім. Ветер сціль, дарэчы, бачыце, снег падае роўна. Ну что, Миша, ты подох? Як твое здоровьешко там? Зараз таки выйдзе з гэтага валуна. Ты паглядзі. Ось яно што. Вось чаму не забіў, таму што зламалася страва. Хаця, мабыць, калі б трапіў у галаву, то яна б усё ж такі яго забіла. Медведзя я маю на ўвазе. А вось і акумулятор. Ну, калі што, павернемся. Нам трэба толькі будзе скінуць усё лішняе. Так, Михаила нема, таму... Треба стрелу забрать. Забрал. Что с мордой? Ну, пысу. Не, я ему у шею трапил. Там не у пысу трапила стрела гэта. Так, бляха-муха. А дзе ж тут гэтае абсталяванне, якое трэба направіць, каб запрацавала наша вежа? О! А вось гэта падобнае на вежу, правда ж, не? Тут былі, дарэчы, ваўкі. Памятаю, што я ад іх тут бегаў. Паскуда! Вось ты дзе. Ну вось, знайшлі. Так, металабрухт нам трэба знайсці яшчэ. 3. Так, правады. Вось так. Так, пайшлі возьмем зараз
акумулятор пронесем і металабрухт треба буде знести, мені подається, недзе схованку я там робив. Ой, а ты все позяхаешь. Стомленная ты наша. Тебе есть тут что-нибудь? Ничего нема. Вставай. То укліншила. До речі, каб не хвилюватися на конт медведя, треба було поглядіти лік медведів, яких я забив. Barely walked with this much gear. Ой, як тяжко її поглядіти. Ледь ворушить ногами своїми. Каб усё так легко ремонтувалося, ти ще не бачила, як яно зараз буде міняти металеве обсталювання на ёй. Зараз ми візьмемо металобрухт. Мені подається 5 штук там треба. Ось. Доволі смішно виглядає. Ледь. Живая дошла. Волки покусали. Медведь амаль что схопил за ляху. Все, контакты подрубила, моя личина. Давай металлодров зараз знайдем. I'm not sure I can carry much more. Треба попить. Что там по еже? По еже еще больше-меньше сносно. Ложек можно попилить. Шафу не обшукал еще тут. Так, тут иди. Антибиотик. This will come in handy. Ні, нічого немає. Пішли у наступне. Коли у наступне нічого не буде, чекаємо тут. Ось сюди. То нечто треба буде попілувати. О, до речі, паличка лежить. Ми її і попілуємо, коли нічого не знайдемо. Ох, боже, там они тут были. Дверь взломанная, так. Термобиолизна. I'll take it. Нехай будет. Продастся. Господарцу все продастся. Штаны лежать некие злева. Так, добре. Згасим. 4.
maybe. 1,5 гадзіны будзем пілаваць. Так, калі не памыляюсь, ўсё ж таки трэба было 5. Давайте паглядзім. 5 штук, так. Зараз бы знайсці нейкае вядро. Яго папілаваць. Так, тут же ж не было. Ну, пайшлі сюды. Мяска. Ну, трошки з плесенью. Але нічого. Кролики усілякі, березки. Де брухт? Боже, брухту нема нідзе. О, до речі, ось лежав. А, ось він. Не треба було пілувати. Все було. Ну, глядзенню, то як яна будзе гэта чыніць, направляць усё. Хоп. Ось так ось. Што? Шварценеггер, Сталлоне. Ха. Просто голыми руками, на. І ўключаем. Усё. Мы зрабілі. Нарэшце. Так, і давайте зараз паглядзім у нас па задачах. Усё ж таки 3. Так. Усё ж таки 3. І нам трэба будзе павярнуцца зараз у затоку. Будзем шукаць там гэты сігнал. Потым у атрадную даліну пойдзем, і потым ужо ў ціхую раку. Усё, дамовіліся, дамовіліся. Няблага было б, дарэчы, мядзведзя пашукаць яшчэ тут. Магчыма, ён падох. Можна, ведаеце, як гэта зрабіць? Вось статыстыку паглядзець. Дні. Так, з рэвальверу, з ваўкі. О, 11 медведзяў пакуль што ў нас на рахунку. Што ў нас па ночы? Яшчэ далёка да ночы. Так, там унізе, я памятаю, была гэтая магчымасць прыгатавання ежы. Але мне падаецца, што нам і тут няблага, правда? Колькі вады? 1. Ну, цяпер 2. Так, адпачываем 3 гадзінкі, потым кладземся спаць. Все, кладзіся спаць. Так, гэта ў нас паўночнае ззянне. Яно яшчэ працуе. Так, на якое там? Тыц.
Працюємо. Короче. Пьем воды и далее лягаем спать. Журанок. Хутка. І все. Поднимаем и сходим. Нам треба йти у бухту. Man, this pack is getting kind of heavy. А чому тобі тяжко? Ляха-муха. Ще ветер такий. Чекай, чому тобі тяжко? 46. Что ты уже набрал в кишені? Буголь, боже. Таскаю с собой все, что знайшов. О, значно легче стало, правда? Ще галіни є, але з галінами вже ніяк. О, до речі, треба гати скинути. Пошли. Отдамо это назад. Так, это так само нехай тут буде. Ось это сюди. Это ми розберемо зараз. Так, мы с думками об нашем медведе переспали. Треба поглядеть зараз, где он. Так. Ось тут. А, 11. Ну, значит, он живий. Хоче за все, он живий. Ух, просто не бежить, а летить. Треба поесть. О, супер. Газировки нема, есть зато овсянка, есть кава и все. Так, мы ж добре йдемо, правда? Ми ж у затоку. Самоти похмурий затон. Нам сюди, так. Так, у затоку. Все, пішли. Нам треба вертатися на шашу. Не розбиту яку, а звичайна локація шаша. Там яка узбережна шаша вона називається. І оттуда вже йти у затоку. Йона покривдився, пішов на дальній кордон. Максима. Ходить, курва. Мне такое отчувание, ніби він хоче нам скуру свою все ж таки віддати. Цікаво, де він? Мы, коли что, в машине пересидим. Ну что, ты до меня идешь, тяня? Сосайт. Бляха, я тільки один этот його не бачив. Знову в голову не трапив, хіба що. Так.
Ось цікаво, мені вийти можна отсюда чи ні. Машина не стоїть, як треба. Так, може так ще поглядіти. Може йому 2 стріли хапіло, ні? Так, где наши рыба, лоси? 12. Все, мы герои, мы выходим. Ну где ты тут, а? Давай, где подох? Ось він подох, видатно. Стрелка тільки терчить. Ну пробач, Міш. Не кривдуй. Скоро потрібна, докладно, так? Покуль будем шукати там на... Давайте ось так зробимо. Покуль будем шукати там маяк на затоці, ось на гэтай локації, то ми посушимо гэтую скуру. Магчыма, зробимо собі все. Зробимо собі шубу. Футро новое. Медведи. Буде у нас вельми теплая одежа. Так. Годинки. Нам хопить, правда? Хопить. И все. Давай свою скуру сюда. Так, ну нехай буде. Один тільки гэта смурод буде. Одна сісти. Нет. Обойдемся без кишок, бо иначе будем смердеть занадто моцно. И все. Скоро у нас. Приготовали. Ну. Что это такое? Да и это не лепше. Нехай ляжет там все. Мясо есть, скура есть. Вельми удало мы сюда пришли, до речі. Адрамантовали вежу. Здобыли собі луту. Супер, то, що треба. ВРВ, давай. Так, Нікай тут метелиця збирається. Дякую Богу, що у спину ще. Але ми навіть під метелицею дойдемо. Туди, куди нам треба, мені подається. Не заблукаємо вже тут. Локація маленечка. Что это зараз было такое? Это луна. Ну, конечно, револьвер на першем месте. Добре. Чую квохчуть недзе гэтыя куропатки. Было б корисно, конечно, их залутать, бо мне не хапае зараз материалу для направы спальнику. Так, сюди.
Отсюль налево. Дойдем зараз до шахты, то трэба попить будзе, поесці магчыма. Так, пить воды, перекусить свежую медвежатину, так, взять ліхтарик и пойти. Так, уголь уже сбирать не буду. Ой, как до холера было. Так. Як тут я йшов? Бачите, ўсё роўна з'яўляецца гэты вугаль. Шмат, слухайце, ну пячора просто топ. У тым накірунку 20-ку сабралі. Зараз ідзем у дородным накірунку, ўжо 2 разы бачыў. 2 кавалкі. Так, цікаво, якое тут надвор'е будзе. Ветер, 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 так. Ух ты, просто, бляха. Ён на зайца кинулся, а не на меня. Собака. Как тебе пусто было? О, каменчики. Что ты бегаешь за мной? Пужаешь.
Так, згарэўшая хата. І нам налево отсюда, насколько я памятаю. А не, вось і на дорогу. Так, а там. А там я уже не памятаю, до рэчы, як дайсці. Хіба што гэта на поўнач трэба ісці адтуль, ад паліўнай станцыі. На гэтым узбярэжным шашы. Недзе там павінна быць пячора, а можа і не. Зараз паглядзім карацей. Нават воўк хоча есці, а ты не. Хто казаў, што я не хачу есці? Я гэтага не казаў. Просто я збіраюся стрэміць яшчэ, ну, колькі 40 хвілін. Вось зараз скончу, спакойна сабе паем пайду. І ўсё. І будзем класціся. Як заўсёды. Так, разбітая шаша. Адразу. О, зноўку гэта клакочыць. Мы тут. Пераход. Вось падаецца, вось тут. Праз пакінутую шахту трэба ісці. Бо тут няма. Гэта выйсці да шчыліны. Праз шчыліну. Так жа ж, там уніз трэба праз шчыліну ісці. Чакайце. Зараз я ўсё знайду. У мяне ўсё ёсць, я ўсё ведаю, я ўсё памятаю. Так. Дзе гэтая шчыліна? Так, Мілтон. Пепела. Чакай, вось яна бухта. У бухту можна двумя шляхамі. Праз дрыгву. Так. І праз шчыліну. Ось. Усё. Нам павяртацца да шчыліны. Ой, боже, як далёка ісці. Спадзяюся, толькі на пах мяса і скуры медвежай. На нас гэты медведь не заагрыцца. І ён нас пакіне ў спакоі. Бо мы, ў прынцыпе, за гэтыя сотні мы павінны дайсці. У нас яшчэ больш за паловы стаміны. Ага, толькі ўжо другая палова дня. Вось гэта кепска. І нам вецер у твар. Гэта таксама нядобра. Каб быў вецер у спіну, то на 100% бы паспелі бы да шчыліны дайсці. А вось зараз, калі ён у твар, то цяжкавата будзе, цяжкавата. Інакш не скажаш, што пакуль пройдзеш праз гэтую мясцовасць усё, на лёд увогуле выходзіць нельга. Бо тут яшчэ, калі ідзеш каля скалы, то больш-менш няблага, а на льду ўжо ніяк. Вецер у спіну для сляблых духаў. Ну, можа быць і так. Не, так сабе настрой можна падымаць колькі заўгодна. Ты дастрыміў сваё? Я ў цябе пытаўся, якія ў цябе планы. Ты, мабыць, адышоў. Рэйвен. Зразумею, аб чым ты. Вось, а ты сёння зноў сваіх этих мышавукоў маляваў? Ты іх называеш мышапавукі? Мне падаецца, мышавук для іх больш падыходзіць. Яно так коротка, зразумела. Больш падобнае на гэтага
Памятаеш, у Ведьмара быў персанаж Мышавур, неяк так ён называўся. Памятаеш ты не? А ты малюешь аккурат Мышавука. Не, у нас по понеделкам КААП, симулятор супермаркету. Дарэчы, я не ведаю, ці на твічы ёсць запіс. Тебе захоўваецца стрым ці не, бо я хацеў паглядзець гэты симулятор супермаркету, як ён увогуле працуе. І вецер сціх. Просто я не ведаю, ці то гэта з-за складанасці даволі нізкай, ці то гэта нам так шанцуе зараз. Але карацей, мы да шчыліны дойдзем вельмі хутка. Так, ВРВ ланч прыгатаваў, у душ схадзіў, пайду яшчэ відео змантую і спаць. Малайчына, добры план, гэта заўсёды добра. Галоўнае яго прытрымлівацца. Па змаўчанні захоўваецца тыдзень, калі ў наладах стаіць. Ну, я сабе ставіў, я памятаю, гэтую птушачку ставіў. То на твоім канале я пагляджу. Трошечки пазней. Так, гэта мы прыйшлі да паліўнай станцыі. Тут нам няма што пакідаць, правда, бо мы гэтую скуру цягнем за сабою у бухту. Там будзем яе сушыць, пакуль будзем шукаць скарб. Ну, канешне, вось гэтыя пачвары ўжо ходзяць, чакаюць мяне. Зараз павінны пачуць смурод, які ад мяне ідзе. Чуеце? О, як далёка пашоў. І гэта яшчэ, калі што, не самая далёкая дыстанцыя. Калі будзе складанасць вышэй, яны паводзяць сабе будуць агрэсіўней. Дарэчы, аб гэтым таксама напісалі, што пасля зменаў, якія будуць пасля публікацыі 5-й часціны сюжэта, то зверы гэтыя яны стануць больш агрэсіўныя. Так што нам прыйдзецца складаней. Дарэчы, я ж вам, хлопцы і дзяўчыны, не распавёў, якія планы-то ў нас па кантэнце на гэтым тыдні. На гэтым тыдні мы, як заўсёды, стрымім 5 разоў на тыдзень. Пятніца ў нас SnowRunner з ВРВ. Магчыма, з раніцы, калі ў мяне будзе час. Трусы загрызуць. Не, вось гэтага не трэба. Вось гэтага не трэба. Мне тут, дарэчы, не хапае дзікоў. Вось дзікі былі б самы топ, таму што яны могуць быць як агрэсіўныя, так і пасіўныя. То бок, калі б яны, напрыклад, ад цябе хаваліся, як алені тыя самыя, так? Але, калі ты іх стрэліш ці як-небудзь зачэпіш, зраніш, то ўсё, хавайся ў бульбу, накрывайся батвой, по табе гамон. Вось дзікі б тут проста зайшлі, мне падаецца, на ўра. Гэта быў бы топчык. Ну, але распрацоўшчыкі дадаюць пуму, таму няхай. З пумай таксама паглядзім, што можна будзе зрабіць. Іклы, напрыклад, павырваць. Вось гэта дакладна можна будзе, і кіпцюры. Вось, так, вяртаемся да таго, што я пачаў. Якія планы? Панядзелак у нас закрэплены ўжо пад The Long Dark. Мне падабаецца гэтае пад панядзелках стрыміць доўгую качку, як я яе часам называю. Вось, але вось, такі план. Па відэа гэта будзе панядзелак, аўторак выходзіць Dragon Age. Veilguard, дарэчы, пасля таго, як я змантаваў сёння 2 відэа, выклаў ужо, мяне даволі пазітыўны настрой наконт гэтай гульні. Я чакаў горшага, бо Ян, які з'яўляецца на ютубе у нас там, Лунары, мне распавёў некаторыя рэчы, якія, ну, проста не тое, каб засмуцілі, але проста не спадабаліся. Я падумаў, што гульня выйдзе лайном з лайна. Вось, напрыклад, як у мяне было адчуванне ад Senua's Saga,
Ці, напрыклад, Call of Duty, во, самыя дзве вось гэтыя франшызы, якія проста з самага пачатку пайшлі па адным месцы. Вось, а вось у Dragon Age мне спадабалася. Цікава, што там будзе далей, як яно складзецца, але карацей, будзем глядзець. Так, мы... так, домікі. Недзе тут павінен быць... Вось тут шлях, вось ён. Нам сюды. Таму панядзелак, аўторак з відэа, гэта будзе Dragon Age. Аўторак у звычайным стрымы, то бок заўтра. У нас будзе Moon Mystery, мы будзем скончваць гэты шутер. Таксама мне спадабаўся, дарэчы, з яго і падпіскі пайшлі. Так, з'явілася пара чалавекаў. Калі не глядзелі, абавязкова паглядзіце мінулыя стрымы. 3 ужо было, ці 2, як мінімум. Што ты там губамі сваімі ляскаеш, а? Голодна? А, піць хочаш, божа, я думаю, што гэта такое? А ў яе проста вада ўжо. Пайшлі, у нас мала вады, трэба будзе кіпне нарабіць сабе. Ось, дарэчы, будзем пераходзіць праз... Дзе мы там праходзім? А, па шчыліне мы будзем праходзіць. Ну ладно, як-небудзь ужо перажывем. Там паставілі б вады сабе. Хаця б літр. Як-небудзь. Карацей, Moon Mystery заўтра. Паслязаўтра у нас з'яўляецца сталкер. Таму я ўсіх запрашаю ў сераду абавязкова завітаць, бо будзем стрыміць сталкер увечары. Другі. У мяне на гэтую гульню вельмі вялікія надзеі. Я спадзяюся, што у вас таксама. Дзікі б хутка забівалі, яны ж люцей за мядзведзя. Ведаеш, ну, калі мы кажам, бяром досвед рэальны ў гульню, то мядзведь насамрэч, калі нападае на чалавека, ён жа зрэдку толькі выпускае яго жывым. Ну, такое бывае, бляха, я не ведаю. Ну, вельмі рэдка. Так, а можа нам сюды ці куды? Чакай, дзе мы тут на гэтым? Наверх? Ці сюды? Бляха-муха. Мне падаецца нам туды вось па гэтай вось сцежцы. І што тычыцца дзікоў, я б, напрыклад, зрабіў бы наадварот. Не тое, каб яны забівалі, а як мядзведь, напрыклад, да? У гэтай гульні, калі што, ты яшчэ можаш вытрымаць адзін напад мядзведзя, калі гэта не ўзровень пакуты, а вось ніжэй, так? Типу, нязваны госць і нешта падобнае. Вось. Я б зрабіў так, каб ён, напрыклад, знішчаў на 100% твою адзежу. Вось. Ну і, канешне, нармалёва так бы коцаў табе ногі, рукі і гэтак далей. То бок, тыпу як лось, ён, напрыклад, табе 100% ламае рэбры. Вось. У дзікап я таксама зрабіў бы там пералом ногі, напрыклад. Вось была топ-топ. Адзежа ў мінус. Адразу на выкід. Вось. І зламаная нага. Ты там ходзіш 30 дзён, клыбаеш. Сталкер дужа чакаеш? Добра. Гэта добра. Я таксама чакаю, бо першы сталкер я ўжо не казаў, што я яго перапраходзіў на рознай складанасці пры гэтым. Пры ўсім, я памятаю, нават на максімальна праходзіў. Але не до конца дайшоў, бо памятаю, што там недзе на якойсьці лакацыі быў у будынку нейкі надта ўжо моцны крывасмок. Вось, і ён мяне валіў, я там падох, напэўна, разоў з 50, і я проста забіў на гэта, бо немагчыма было забіць яго на максімальнай складанасці. Я туды нёс і абрэз гэты з кулямі. Вось, выстраляў проста ўсё, а яму хоць бы што. Яму трэба было карацей трапляць у галаву, а ён яшчэ і не ведьмы зрабіўся там. Ён, карацей, контент запампаваны на 11 снежня. Ты психануў проста.
Вось, давайте далей. Так, у сераду сталкер, і я спадзяюся, што ў сераду чацвер мы будзем сталкер, у пятніцу SnowRunner. Калі ў мяне будзе час у пятніцу раніцай, я таксама зраблю сталкер. Будзем глядзець на тое, як у прынцыпе гульня будзе заходзіць, так? Як у прынцыпе ўсё гэтае пойдзе. Можа людзям спадабаецца, дык я буду кожны дзень туды. І скажу ВРВ прабач, сталкер. А SnowRunner адкладзем на наступны тыдзень. Паглядзім, карацей, будзе бачна. А што тычна відэа? У мяне дакладна на гэтым тыдні вы пабачыце, вы ўжо бачылі Dragon Age, правда? З'явіцца Cities Skyline, Farming Simulator 22 у вельмі незвычайным фармаце. Я спадзяюся, гэты фармат вам спадабаецца. Прыбіраем за сабою. Вось, я вельмі пастараюся, каб усё выглядала як мага прыгажэй, давайте так, цікавей і прыгажэй. Наконт Farming Simulator, канешне, Construction Simulator у суботу. І яшчэ адна гульня, яна выходзіць на гэтым тыдні. Вось, мы у мінулую частку гулялі. Я гуляў, вы глядзелі. Вось, але зараз выходзі новая частка. Гэта добрая гульня, прыемная, мне вельмі падабалася, карацей. Пабачыце у чацвер. Планую зрабіць у чацвер. Яна выйдзе. Вось, ну а па стрымах я спадзяюся зразумела, так? Калі сталкер заходзіць, то гуляем у сталкер, калі не, то далей ўсё па плану. Там і танкі будуць, і SnowRunner будзе, ўсё будзе. Усяго патроху. Так, шчыліна. Нам трэба будзе спускацца ўніз, памятаеце, па тросе, які мы пакінулі. Ну, абышлі. Тыдзень насычаны, не тое слова. Мне пакуль што не той, каб тыдзень. Я месяц хачу вось так вось пастрэміць, павыпускаць відэа. Дарэчы, будзе, я планую пакуль што выпускаць па 7 відэа на тыдзень. Вось. Паглядзім, як яно, вось мне заўсёды, прабачце, жудасна тут хадзіць. Ажно рукі трасуцца, я спадзяюся. Вы, напэўна, бачылі, як мышка дрыгалася. Гэта з-за таго, што рука трэслася. Вось, то бок будзе выходзіць 7 відэа на тыдзень. Сёння я троху паэксперыментаваў, мне ўдалося зняць 2 серыі запар Dragon Age, і я пакуль што задаволен. Пакуль што ўсё ідзе добра. Я пакуль што яшчэ перажываю наконт Farming Simulator 25-го, так, ці ўдасца мне па 2 відэа на тыдзень рабіць. Вось, але павінна атрымлівацца. А што гэта будзе? У сэнсе, што гэта будзе? Што не так? Што здарылася? Ты ў пазітыўным нейкім гэтым баку ці наадварот у негатыўным? Цешыцца ці плакаць? А што такое? Ты ж толькі адзінае чаго, што губляеш, дык гэта стрымы. З панядзелка па пятніцу і ўсё. Усё астатняе ўсё ж добра. Ты ж нават не адчуеш розніцы, апроч вось стрымоў. Я ж кажу, што я праэксперыментаваў сёння і вельмі многа часу згубіў на ўсталёўку ўсіх гэтых праграмаў і пры гэтым паспеў за 3 гадзіны зняць 2 эпізоды і выкласці іх. Разумееш, што бок, 2 эпізоды хапаю вось за 3 гадзіны. І заўтра у мяне з раніцы праца ёсць, тут пытанняў няма. Заўтра, магчыма, я не паспею 2 відэа зрабіць, але намагацца буду.
Толькі што вось увечары з 7 па 10 гадзіну стрымлю, тут нічога страшнага няма. Ну, калі, канешне, хлопцы яшчэ капейкай падтрымаюць, то і до 12 можна пастрыміць. Я толькі за. Адзінае толькі ў любым выпадку я о 10 гадзіны вечара буду рабіць перапынак, каб пакласці малога спаць. Бо гэта мой абавязак. Аня не кладзе малога спаць. Яна кажа, у яе голасу няма, яна калыханку не спявае. Хітрыца, я ведаю гэта. Яна проста хлусіць. Вось нам на гэты канат трэба. Так. Ось тут проходим. Так, можна кави, до речі, бахнути. Нехай собі холодна, але лепш, чим нічого. Бо зараз будемо по канату спускатися, де у нас зменшиться стомленість наша. Ось, хіба що я все розповів. На конт плану, на наступний, на гэты тиждень, ну, гэта, як кажуть, slightly updated може бути. То бок, калі спатрэбіцца, а што гэта у нас такое? Звычайна, калі паўзеш па канаце, вось вы бачыце справа ўнізе гэты індыкацыя скаля гэтая. Яна паўзе значна хутчэй. А тут цікава, што гэта так уплывае. О, выдатна, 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 і все. Пошли. Стомилася, девчонка моя. Конечно, зараз отпочнешь. Все будет. Зараз кави напьемся. Знов все 7 килограммов. Не, я настомилася. Погляди на вочка злева. Яна пакуль спускалася, стамілася моцна, таму і менш можа пераносіць грузу. Так, дарэчы, трэба паесці. Так, вось гэта даемо. І вось гэта даемо. Хоп, кілаграмчык мяска закінула ў сабе, малайчынка пайшла. Так, не, пакуль што тэмпература нармалёвая, нам нават падаграваць не трэба. Тут вокол нема, тут бяспечна. Рагоз мы збіраць не будзем, бо у нас 70 штук. Калі спатрэбіцца камусьці там начаваць, то у пячоры спакойна можна спаць. Ну што, мы выйшлі ў бухту, гэта ж, я ж не памыліўся, гэта ж шлях на бухту быў. Падобна на той, так, бухта, божа, затока. Бухта. Мы былі ў бухце, а гэта затока. Так, ну мы прыйшлі, гэта добра, нам трэба зараз ісці да сховішча, а сховішча, дайце прыгадаць. Ой, сховішча тут далёка. О, усё, я прыгадаў гэтую мапу. Сховішча тут вельмі далёка. Тут вежа павінна быць, вось яна, нам сюды спачатку трэба. Мы вось тут з'явіліся. Ідзем на вежу. І калі ззянне будзе паўночнае, то ну пойдзем у такім выпадку шпацыраваць па снезе.
Колькі? А, нам 20 хвілінок засталося. Усё. Таму вырашана іншым чынам. Мы зараз даходзім да сховішча на вежы назіральнай і на сёння усё. ВРВ трэба ісці спаць. Усім астатнім хіба што таксама. Мне зараз падалося, ці нешта мільгатнула. А, ну магчыма, гэта нейкі баг візуальны. Таму што мяцеліца нейкая дзьмуе. Дзьмухае, во, наша вежа, вось куды нам трэба ісці. Ага, узгадаў адразу, што тут ваўкі. 3 штукі. Каля гэтай вежы заўсёды. Ой, я памятаю, як я замалёўваў гэтую мапу, як яны мне напаскудзілі тут. Просто абрыдлі настолькі, што... Мама дарагая. І калі я не памыляюся, то тут таксама ёсць і шэрыя ваўкі. Вось. Оп. Гэта яны і ёсць. Цікаецца. Давай, девушка, перенабиваем. Сука, просто. Так, загнали, бляха. На самый верх. Давай, ты ходи сюда. Отбились. Прогнали их. Добре. Да холера набоїв використав. Яшчэ гук допиливаешь для РДР 2. Ну добре, добре. Ви що з Чикаго? Ну, Аль Капоне. Чекай, як? Аль Капоне. Аліса Капоне. О, Аліса Капоне. І все, ми дійшли. Меланхолічний пункт назирання. Ну тут, конечно, мапа выглядает з вежы гэтай прыемна. Вось паглядзіце. Вось тут у куточак становіся і ўсё, просто увесь абшар бачны. Вон там база. Ну тут, конечно, не так ужо і бачны за гэтымі скаламі і гэтак далей, але ўсё роўна. Якая прастора прыгожая, правда? Ну што, мы дайшлі, стаміліся просто. Чакай, а вось трэба ж накласці павязку было, то і больш, што ў мяне ХП тае. Мы дайшлі, адпачываем, закрываем дзверы. Вось у нас трос, не ведаю толькі навошта ляжыць, бярозка ёсць, усё ёсць. Нам трэба зараз скуру скінуць. Но нам у любым выпадку яе тут трэба сушыць будзе. О, так. О, бачыце, які дыванік у нас лёг тут. І... воды трэба было паставіць. Слухайце, вода ёсць? Ёсць. Вода ёсць. Бачыце, як добра рабіць запас сабе. Усё. Давайте пакуль што на 4 гадзінкі, магчыма, будзе паўночнае ззянне.
Так, а табе не цяжка столькі набояў цягнуць? Цэлы заплечнік. Ну, 200 набояў, ну, дарэчы, шмат, вельмі шмат. Пашлі паглядзім на гэтыя прыгажосці, на гэтым будзем скончваць наш стрым. О, месяца няма? Не, ёсць месяц. Ну што, у нас ноч. І ў рэальным жыцці, дарэчы, таксама ноч. Дзякуй вам вялікі за прагляд, за тое, што былі сёння са мной, за вашыя падабайкі, падпіскі, я спадзяюся. Як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну, абавязкова распавядайце в канале сваім сябрам, калі яны зацікаўлены ў распаўсюджанні беларускай мовы, таму што YouTube трошкі странна працуе, ён не дапамагае гэтым. Я не магу зрабіць рэкламную кампанію, ну а калі вы ёсць на Твічы, таксама заходзьце, усе гэтыя спасылкі хутка дададуцца і на YouTube. Вось. Добра, падпісвайцеся на маім канале пра гульні і не толькі. Да пабачэння ўсім.